Ну што, усім прывітанне. Гэта першы эфір падкаста зроблена ў Польшчы. Я бачу, што да нас пакрысе далучаюцца людзі. Собственно, з вами зноў мы, Максім і Кірыл. Падкаст зроблена ў Польшчы. Нічога не мяняецца. Мяняецца толькі тое, што мы зараз у прамым эфіры і зараз пачакаем людзей, які будуць далучацца. Вось бачу, што ўжо 20 чалавек. Пішыце, калі ласка, у чат. Свае каментары, пытанні, мы на ўсё будзем адказваць. Таксама праз чатик можна падтрымліваць працу падкаста, як гэта можна рабіць праз Buy Me a Coffee, праз Patreon, але таксама і праз чат заадно патэстуем функцыю новую. Вось, пакуль мы крыху пазбіраемся, прыкладна 4-5 хвілінак. Так, просто паразмаўляем. Кірыл вось маўчыць дагэтуль. Таму што перажывае, бо гэта для нас першы эфір. Таму, калі ласка, падтрымайце нас, напішыце, ці глядзіце вы, калі глядзіце, з якога гораду. Кірыл, павітайся, калі ласка. Добрый вечар. Да, усім прывітанне. У Варшаве, калі вы нас глядзіце не ў Варшаве, вельмі вялікі дождж, просто нейкая бура, я весь прамок. У мяне вось нават былі яшчэ мокрыя валасы перад пачаткам эфіру. Вось, коротка, маленькі цізер для людзей, якія прыйшлі першымі. Пра што мы сёння паразмаўляем? Ну, конечно ж, гэта наш прамы эфір не без поводу адбываецца сёння, то бок да выбараў прэзідэнцкіх, да першага тура выбараў. Як вы ведаеце, асталося толькі 4 дні. Ось, і гэта наша такая унікальная магчымасць абмеркаваць з вами апошнія падзеі ў прэзідэнцкай кампаніі. Канешне ж, перадусім, гэта будуць тэледэбаты, якія адбыліся пазаўчора ў эфіры канала ТВП. Акрамя таго, мы абмяркуем крыху таксама аферу вакол кватэры Караля Навроцкага і якія могуць быць наступствы гэтай аферы. Ну і таксама абмяркуем апошнія пытанні, прагнозы, статыстычныя мадэлі, якія дазваляюць крыху зазірнуць у будучыню і прадказаць, прынамсі, прыблізна, які можа быць вынік першага тура прэзідэнцкіх выбараў. Окей, нас ужо глядзіць 37 чалавек. У нас ужо ёсць 40, прабачце. У нас ужо ёсць першы донат. Дзякуй вялікі. Добры пачатак. Людзі пішуць, што чакаюць, пішуць, што глядзяць злодзі. Лодзь, прывітанне, вы назаўсёды ў маім сарцайку. Пішуць, што людзі з Памор'я пішуць, што ў іх сонца. Ёсць другі донат. І гэта ўсё адзін і той жа чалавек. Дзякуй вам вялікі. Вось, зараз заробім просто на каву. From the bottom of my heart. Так? Да, дзякуй вам вялікі. Вось, мы пакуль збіраемся, і пра што я хацеў паразмаўляць. Раскажыце, напішыце таксама ў чацік, ці нас добра чуваць, ці нас добра відаць. Нас ужо, дарэчы, 45 чалавек. Вось, я перыядычна буду чекаць гэта. Вось, крыху пачакаем. Што, якія навіны, Кірыл? Вось, давай пакуль так смолточна. Якое... Ну, вось, кампанія хутка скончыцца прэзідэнцкая, бо выбары ўжо праз 4 дні, у гэту нядзелю. Але ёсць яшчэ другі тур. Ну, ёсць уже другі тур, але ну быццам бы вось уже фінал. На фінішнай прамой. Ці ёсць нешта, што цябе вось больш за ўсё ўразіла? Ці было нешта такое? Ну, вось так, не рыхтуючыся. Ну, скажем так, канечне, ведаеце, гэта кампанія насамрэч атрымалася даволі дынамічнай. Яна была вельмі доўгай і насамрэч цягнулася амаль што год, бо першыя азнакі прэзідэнцкай кампаніі з'явіліся яшчэ ў траўні мінулага года, калі Рафал Часкоўскі на замкавай плошчы ў Варшаве на мітынгу грамадзянскай кааліцыі выступіў з прамовай, якую ўсе палітычныя каментатары ў Польшчы ў той момант назвалі прэзідэнцкай прамовай. Акрамя таго, што гэта кампанія была вельмі доўгай і часам сапраўды нуднай, то вось апошнія 2 месяцы гэта пачаліся сапраўдныя амерыканскія горкі. Ну, перадусім, канешне, мы з вами пабачылі проста ўзлёты і падзенні розных кандыдатаў. Гэта, канешне, Славамір Мэнсон, які яшчэ нядаўна проста амаль што быў упэўнены, што патрапіць у другі тур. У дадзены момант ўжо не патрапіць. Ён не патрапіць, так, гэта ўжо проста відавочна з усіх апытанняў, хаця ён стараецца робіць усё магчымае. Вось. Ну, і, канешне ж, проста вось на фінішнай прамой яшчэ гэтая вялікая афера, якая намешала ў галовах людзей. Ну і варта яшчэ падкрэсліць проста аграменную вялікую палярызацыю польскага грамадства. Вось. І гэта заслуга 2 галоўных партый, якія займаюцца гэтым апошнія
25 гадоў. Скажу толькі, што у нас ужо 62 чалавекі глядзяць. У нас яшчэ адзін данат ёсць. Дзякую вам вялікі. Вось, і перад тым, як ужо, я думаю, пачынаць тэму, бо людзі збіраюцца, людзі ўжо чакаюць. Ці не падаецца табе, вось у мяне па шчырасці было такое маленькае расчараванне, што быццам бы мы ўжо ведаем, што ў другі тур дакладна трапляюць Рафал Часкоўскі і Караль Наўродскі. І вось мы яшчэ будзем казаць пра пытанні, але ўжо бачна, што Рафал Часкоўскі пераможа. Ну, калі нічога не здарыцца. Вось такі укет я раблю для тых, хто да нас раней падключыўся. Так казалі члены перадвыбарчага штабу Браніслава Камароўскага ў 2015 годзе. Окей, ну гісторыя. Дарэчы, у нас яшчэ адзін данат. Дзякую вам вялікі. Вось. І пішуць, што ў нас з гукам, з відэо ўсё добра, камеры пераключаюцца дарэчна. Дарэчы, я бачу рэкламу, якая пераключаецца, ютубная, якая пераключаецца туды-сюды. Окей. 66 чалавек, першыя данаты, за якія вам вялікі дзякуй. Мы будзем пакрысе пачынаць. 69 чалавек. Ну ўсё, дакладна пара. Карацей, якія тэмы эфіру сёння? Актуальныя дэбаты ў ТФП, і гэта тыя самыя быццам бы галоўныя дэбаты, якія трэба праводзіць па кодексу. Па выбарчаму кодексу. Па выбарчаму кодексу, так. Гэта першая тэма. Другая тэма – гэта, ну, собственно, што здараецца ў кампаніі, якія апошнія пытанні, якія ёсць мадэлі прагназавання, акрамя таго, што я проста скажу, што Рафал Часкоўскі пераможа. Гэта не праплачана. Вось. І крыху паразмаўляем, ну, асобна, гэта і ўнутры гэтай тэмы, і асобна, што Караль Наўродскі быццам бы ўсё, прайграў усё, што можна. Але гэта на маё меркаванне. Гэта ўсё са знакам запытання. Са знакам запытання, кажа Кірыл. Вось, гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Але перад пачаткам абмеркавання наш традыцыйны рэкламны блок, бо наш падкаст выходзіць за вашу падтрымку і за падтрымку нашых рэкламадаўцаў любімых. Вось. Першы наш партнёр падкаста гэта, і канкрэтна гэтага эфіра, гэта школа польскай мовы «Польскі на так», у якой я, дарэчы, сам вучуся зараз на курсе B2 і вельмі рэкамендую. Так, ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Так, у вас будзе спецыяльны промакод, які спасылка будзе ў апісанні пад гэтым відэа, калі яно будзе апублікаванае не ў відзе трансляцыі. Вось, і таксама наш сёння падтрымлівае не толькі школа польскай мовы «Польскі на так», але і яшчэ адзін, дарэчы, новы для нас партнёр. Разумею, што з такімі халадамі і калі дождж за акном не вельмі думаецца пра тое, што хутка лета і што ўвогуле ўжо той самы май месяц з прыслоўя. Вось, але ўсё ж такі лета хутка, і гэта добрая нагода, каб падрыхтавацца, пачысціць і адрамантаваць свой абутак. Зрабіць гэта можна у нашых партнёраў у Ремастер. І спецыяльна для нашых глядачоў-глядачак яны даюць зніжку ў 15% па промакоду «Зроблена». Вось. Пачысціць абутак могуць нават за суткі. Гэта ёсць спецыяльная такая паслуга «Ультра-24». А таксама можна ўвогуле прыходзіць з абуткам, для якога патрэбны ремонт любой складанасці. Вам не адмовяць. Вось. І для тых, хто любіць планаваць сваё жыццё, як я, напрыклад, ёсць паслуга «Кансервацыя абутку» да наступнага сезону. І, што важна, гэта абвестка актуальна не толькі для Варшавы, дзе можна прывезці уласнаручна, уласнаножна, але для ўсёй Польшчы, бо абутак можна даслаць нават інпостам. І, дарэчы, не толькі абутак, а яшчэ і сумкі. Таму скануйце код з экрана, пераходзьце да нашых партнёраў і карыстайце, калі ласка, промакодам «Зроблена», будзе зніжка ў 15%. Усё. Зараз абмяркоўваем дэбаты. Для такой уводнай скажу такую штуку. Па шчырасці,
я стаміўся з дэбату. Наколькі мне было цікава, наколькі ў меня гарэлі вочы, я гатовы быў глядзець проста вось кожную хвіліну, настолькі я адчуваў, што ўжо вельмі стаміўся, калі глядзеў дэбаты ў ТФУП, бо яны ізноў доўжыліся амаль 4 гадзіны. 3 гадзіны 55 хвілін. Вось, дакладнасць. І быццам бы ўжо і ценнасць, прабачце, забыўся як па-беларуску, вартасць гэтых дэбатаў зніжаецца, калі іх становіцца так шмат. Што ты пра гэта думаеш? Ведаеш, так, насамрэч, сябры, проста ў гэтым годзе адбылася проста неверагодная колькасць дэбатаў. Тыя, хто глядзяць наш падкаст ужо нейкі час, прынамсі, ведаюць, што я шмат разоў казаў, што я з'яўляюся вялікім прыхільнікам дэбатаў. Бо дэбаты дазваляюць нам паглядзець на кандыдатаў зусім з іншага боку, як яны даюць сабе рады ў тых ці іншых стрэсавых сітуацыях, бо, паверце мне, дэбаты гэта сапраўдны стрэс. І таксама яшчэ праверка на вынослівасць, бо, прабачце, але 4 гадзіны стаяць там, ці нават пазаўчора былі, дарэчы, стульчыкі ўжо, ось я бачыў. Але ўсё ж такі гэта сапраўды вельмі цяжка. І па шмат якіх кандыдатах было бачна, што яны маюць проста досыць. Яны хочуць выйсці з гэтай студыі. Але нягледзячы на гэта, нягледзячы на ўсю гэтую стомленасць, дэбаты, на мою думку, сапраўды неверагодна важныя. Бо адна справа, калі записваешся ў студыі, вось я нават зараз у дадзены момант гэта на сабе адчуваю, паверце мне, бо калі ў студыі ты ведаеш, што гэта будзе паслязапіс, які можна праверыць, падрэзаць, зрабіць файны монтаж і падкрасіць прыгожую карцінушку, то калі ты працуеш у жывым эфіры, гэта проста абсалютна іншае ўражанне. Таму дэбаты гэта, на мой погляд, проста падстава, фундамент сапраўднага плюралізму і, па-другое, сапраўднай свабоды слова. Бо, як вы маглі заўважыць, цэнзуры, акрамя, канешне, там нейкай там лаянкі, так, але цэнзуры ў гэтых дэбатах не было ўвогуле. Кожны мог распавядаць усё, што заўгодна. І гэта проста вялікае дасягненне польскай дэмакратыі. Окей, пахвалілі польскую дэмакратыю. Зразумела, чаму дэбаты важныя, але вось перад тым, як мы абмяркуем дэбат у ТФУП, хутка другі тур. Зараз будзе першы, прабачце, потым другі. І як я думаю, і як і должно стацца, павінна стацца, што будуць яшчэ адны дэбаты. Ці правільна я разумею? Прынамсі, адныя дэбаты павінны быць. Паміж тымі, хто выйшаў у другі тур. Дакладна так. Але я чуў меркаванне, што Рафал Часкоўскі і Караль Наўроцкі, хутчэй за ўсё яны выйдуць у другую туру, што Рафал Часкоўскі можа адмовіцца ад гэтага. Што ты на гэты конт думаеш? Насамрэч адмовіцца можа і Караль Наўроцкі. Па-першае, перад тым, як арганізуюцца дэбаты, адбываюцца перамовы паміж штабамі. Гэтыя перамовы, насамрэч, вельмі жмудныя, часам вострыя, са сваркамі, спрэчкамі і гэтак далей. І яны ўзгадняюць проста найменшыя, мінімальныя розныя там пытаннічкі і аспекты. Так? Усе мы памятаем, як я распавядаў пра выбары 2020 года. Так? Калі перад другім турам выбараў дэбатаў не адбылося. Дакладней, яны адбыліся. Адны адбыліся ў студыі ТФУН, дзе прыйшоў Рафал Часкоўскі, побач стаяла пустая трыбуна з надпісам Анджэй Дуда. Анджэй Дуда прыехаў у Коньске і адпавядаў на пытанні журналістаў ТФУП, і там не было Рафала Часкоўскага. То бок, насамрэч, дэбатаў проста не было. Гэтым разам я вельмі спадзяюся, і мне хочацца верыць, што ўсё ж такі яны будуць. То бок ты ставіш, што будуць? Я веру, што яны будуць, і спадзяюся вельмі гэтага, бо, прабачце, але тое, што адбылося 5 гадоў таму, гэта была проста, як кажуць па-польску, поражка. Окей, пераходзім ужо да абмеркавання апошніх дэбатаў перад выбарамі, вельмі важных, ці не, як мы вырашым. Давай галоўныя тэмы і галоўныя людзі. Першы, Рафал Часкоўскі. Што мы пра яго даведаліся? Падчас апошніх дэбатаў трэба падкрэсліць, што, дарэчы, пачну крыху з іншай тэмы. Скажам так, такое выступленне. Цягам гэтых 6 дэбатаў мы з вамі маглі пабачыць проста неверагодную сінусоіду розных кандыдатаў. У адных дэбатах нейкі кандыдат мог выступіць цалкам добра, і нават заслужаны аплаус. Некалькі дзён пазней у другіх дэбатах выступаў ужо вельмі дрэнна, а ў трэціх дэбатах ізноўку добра. І вельмі добрым прыкладам гэтага з'яўляецца Рафал Часкоўскі. Вы прабачце, але пазаўчорашнія дэбаты Рафал Часкоўскі проста прайграў. На ўзроўні першых. Сапраўды срамотна прайграў, бо так, ён быў абсалютна на ўзроўні тых першых дэбатаў у Коньскіх,
дзе ён, па-першае, быў неверагодна стомлены, па-другое, было бачна, што ці то неякасны грым, ці нешта яшчэ, але ён выглядаў так, быццам ён увесь бледны і забальзамаваны. Сур'ёзна. Па-другое, я не ведаю, ці ён стрэсаваў, ці нешта. У яго быў мокры лоб, так, і прыклеіваліся валасы да лба. То бок гэта было проста бачна нават падчас трансляцыі, падкрэсліваючы ягоную стомлівасць. І ўвогуле ён быў нейкі раздражнёны. Дадатковы скажем так, момант, звязаны са спадаром Рафалам Часкоўскім, ён быў вельмі дрэнна падрыхтаваны. У мяне ўвогуле было ўражанне, што вось мы памятаем дэбаты ў конскіх, так, дзе ён быў кепскі, насамрэч. Канечне, усе іншыя кандыдаты там былі таксама кепскія, акрамя галоўні. Вось, але ён усё ж таки выцягваў на фоне іншых крыху, так, Рафал Часкоўскі. Пасля былі дэбаты ў суперэкспрэсе, дзе ён быў як зорачка. І быццам нанова нарадзіўся. Вось, і мы тады нават, памятаю, з табой абмяркоўвалі, што ў іх надышлі нейкія змены ў штабе, так, яны папераставлялі людзей, запрасілі людзей, якія раней з імі працавалі. Дык вось, я маю ўражанне, што зноў выгналі. Зноў выгналі гэтых людзей, і зноў вярнулася старая кліка, шайка, якая вось рыхтавала яго да пазаўчарашніх дэбатаў. Таму моя ацэнка, скажем так, 4 з 10, гэта, добра, 5, можа, з 10. Ось, насамрэч, не больш за тое. Окей, давай пра канкрэтныя моманты. Чаму табе не спадабалася? Ведаеш, у некаторых пытаннях было вельмі выразна бачна, што ён проста не ведае, што адказваць, і пачынае ліць ваду. Вось, для такога дасведчанага, сапраўды, у Рафала Часкоўскага вялікі досвед у палітыцы. Гэта не чалавек, які прыйшоў звонку вось паўгады таму, так? Я для сябе ў галаве пазначыў вельмі добрае пытанне ад Кшыштафа Станоўскага, Рафалу Часкоўскаму. Пытанне гучала про тое, што вось там вы як прэзідэнт, ці вы зробіце нешта з тым, каб лячыць цяжка хворых людзей, там і перадусім дзяцей. Так, бо ёсць такія хваробы, лячэнне якіх польскім НФЗ-там, так, то бок службы, фондам аховы здароўя, не пакрываецца. Вось, і Рафал Часкоўскі ў адказ на гэта проста не ведаў, што адказаць, па шчырасці. Вось, ён пачаў спатыкацца, і цягам адной мінуты ён не сказаў нічога ўвогуле вартасна. Вось. І было яшчэ некалькі такіх момантаў, калі яго атакавалі і іншыя кандыдаты, напрыклад, пытаннем, звязаным з тым, што вялікія партыі прызначаюць на пасады ў вялікіх фірмах сваіх сяброў знаёмых партыйных. Так? Вось. У Польшчы іх так называюць журналісты, напрыклад, тлустыя коты, так? То бок тлустыя каты. Вось. Гэта тыя людзі, якія прыходзяць у спółкі скарбу панства, так, то бок у дзяржаўныя прадпрыемствы, сядзяць у вялікім кабінеце, зарабляюць 100 000 злотых у месяц і нічога не робяць, бо яны з партыйнага раздання. Вось. І на гэтае пытанне ён таксама не асабліва ведаў, што адказаць. Слухай, мы хутка перайдзем да Наўроцкага далей. Дарэчы, нас глядзіць уже 100 чалавек. Дзякуй вам вялікі кожны і кожнаму. Усіх далучайцеся. Да, далучайцеся, клікайце сяброў. Вось. Чаму? Вось мне толькі апошняе пытанне перад тым, як мы абмяркуем Наўроцкага. Чаму ён не падрыхтаваны быў? Я не ведаю, што здарылася. Насамрэч, вельмі цяжка адказаць, чаму чалавек быў у такой кепскай форме. Ось, ці яго проста не падрыхтавалі, ці фактычна выгналі добрых людзей са штабу, пасварыліся, там, я не ведаю, ці хтосьці хлопнуў дзвярыма і выйшаў, бо яму заплацілі менш, чым ён хацеў. Я не ведаю. Вось, тут можна толькі здагадвацца, я не бачыў, я шукаў, але я не знайшоў ніякіх інсайтаў наконт таго, што здарылася з Рафалом Часкоўскім падчас гэтых дэбатаў. Окей, наступны кандыдат Караль Наўроцкі. Ты кажаш, што ён быў значна лепш падрыхтаваны. Так, вось нават на фоне Рафала Часкоўскага Караль Наўроцкі падчас гэтых дэбатаў выглядаў лепш. Ось, гэта былі, здаецца, першыя дэбаты, дзе Караль Наўроцкі абышоў па ўзроўні падрыхтоўкі Рафала Часкоўскага. Ён, па-першае, выглядаў вельмі ўпэўнена, бадзёра. Вось, ён нават там, дзе ён ліў ваду, а такіх пытанняў было шмат, паверце, то нават у гэтых адказах ён гучаў больш пераканаўча. Вось, з ім правілі вельмі добрыя трэнінгі перад менавіта гэтымі дэбатамі. Я так адчуваю, вось, у мяне ёсць пачуццё, што ў штабе права і справядлівасці таксама проста запрасілі кагосьці звонку, нейкіх спецыялістаў. Магчыма, са штаба Часкоўскага. Who knows? Вось, і карацей так, Наўроцкі быў
на значна лепшым узроўні. І вось тут, дарэчы, таксама бачна сінусоіду, так? Бо, дарэчы, Кароль Наўроцкі, вось трэба аддаць належна, ён быў на ўсіх дэбатах. Так, на ўсіх 6 дэбатах, якія адбываліся. Вось, і ягоны ўзровень таксама быў увесь час нероўны. То бок у адных дэбатах лепш, ён быў даволі добры ў суперэкспрэсе. Ён быў слабаваты ў рэпубліцы апошняй. Ну і карацей таксама. Вось такая сінусоіда ўвесь час. Скончыў серыю дэбатаў добра. З Наўроцкім ўсё абмеркавалі, але мы не ўсё абмеркавалі яшчэ, дарэчы. Вось, так, з Каролем Наўроцкім, канешне ж, варта ўзгадаць, што падчас гэтых дэбатаў была магчымасць задаваць менавіта свабодныя пытанні на любую тэму. Так, і некалькі кандыдатаў гэтым скарысталіся. І, канешне ж, галоўнай тэмай у стасунку да Кароля Наўроцкага была афера з кватэрай. Вось, і тут я просто адзначу, што Рафал Часкоўскі, задаўшы пытанне Каролю Наўроцкаму, выглядаў кепска. Ён кепска задаў пытанне, ён дрэнна яго сфармуляваў і гучаў неўпэўнена. Значна лепш сабе парадзілі, сабе далі раду ў гэтай сітуацыі Шымон Галоўня і Магдалена Біет. Нашы слон і слоніха. Окей. Ловите левака. Я что хотел просто сказать, что нам тут у чатике прислали пытанне, чи будзе сесія, собственно, пытанняў і адказаў. І я зразумеў, што я пра гэта нічога не сказаў на пачатку. А сесія такая будзе. Мы апошнія хвілін 10-15 паглядзім, які будзе аб'ём пытанняў. Будзем адказваць, потому что вы пішаце ў чатику. Вось, окей. Там яшчэ цікавы момент пра Наўроцкага і пра яго кватэру, што за хвіліну да дэбатаў на канале Наўроцкага выйшла відэа, дзе... Заслоўна о 19:59. Так, выйшла відэа з новым але мы яшчэ абмяркуем гэта пазней, да. Так. Але відэа выйшла, новая версія таго, што адбылося з кватэрай Наўроцкага і панам Ежы, у якога ён гэтую кватэру, не ведаю, якое слово карыстаць. Карацей, кватэра цяпер Наўроцкага. Вось, пераходзім да пані Біет. Вось мы былі на спатканні з ёй, магчыма, яна неяк зарадзілася адна з энергіяй. Як яна выступала? Ведаеш, вот, калі казаць менавіта пра выступ Магдалены Біет падчас усіх дэбатаў, то гэта былі для яе найлепшыя дэбаты. Сур'ёзна. Яна была на 3 дэбатах, наколькі я памятаю, 4 дэбатах. Вось, яна не была ў конскіх на першых дэбатах на рыначнай плошчы і не была у рэпубліцы 2 разы. То бок 3 разы была. І падчас папярэдніх дэбатаў я казаў, што яна не прэзідэнцкі фармат. У тым сэнсе, што у сэнсе захавання і такой упэўненасці ў сабе. Гэтым разам яна сапраўды пацягнула свой узровень. Ось, і на гэта абсалютна не мае ўплыву тое, што мы былі на сустрэчы з Магдаленай Біет некалькі дзён таму. Але па шчырасці мы мелі магчымасць паглядзець на яе ўжывую, на то, як яна адказвала на пытанні. У мяне, на жаль, не атрымалася, прызнаю шчыра, бо была збыт доўгая чарга. Вось, і было за мала часу проста, бо яна спяшалася на інтэрв'ю. Але яна умее размаўляць і умее пераканаўча размаўляць, насамрэч. Вось, і падчас гэтых дэбатаў яна гэта паказала. Таксама яна задавала некалькі вельмі добрых пытанняў. Яна заатакавала і Рафала Часкоўскага, ось, яна заатакавала і Славаміра Мэнсана. Ось, яна нават мела такую кароткую спрэчку з Адріанам Зандбергам, лідарам партыі «Разам». Ось, я сабе пазначыў 2 пытання ад яе да іншых кандыдатаў. Перадусім, да Кароля Наўроцкага адносна членства Украіны ў НАТО, бо на папярэдніх дэбатах Кароль Наўроцкі у адказ на пытанне Славаміра Мэнсана пагадзіўся з тым, што Украіна ніколі не павінна быць у НАТО. Вось, і Магдалена Біет з пункту гледжання ейных поглядаў, так, яна вельмі добра правяла атаку. Яна паказала вось гэты узгадала вось гэтую выповедь Кароля Наўроцкага і звяла яе у адной кароткай прамове, так, з цытатамі Леха Качынскага. Бо Лех Качынскі быў чалавекам, палітыкам вельмі праўкраінскім. Ён шматкрот падкрэсліваў увогуле вагу Украіны як адзін з элементаў бяспекі Польшчы на будучыню. Так? Увогуле,
Лех Качынскі вельмі добра разумеў і чуў вось гэтую ўсходнюю палітыку менавіта. І гэтай атакай Магдалена Бейт хацела падкрэсліць тое, што права і справядлівасць апошнім часам адыходзіць ад прынцыпаў Леха Качынскага. І другое караценькае пытанне, але таксама я ацэньваю з ейных поглядаў. Так? Яна заатакавала Славоміра Мэнсона пытаннем пра гвалт у стасунку да дзяцей. Так, і бо Славомір Мэнсон некалі там у нейкім там інтэрв'ю сказаў, што там шлепкі па пятай кропцы, так, што гэта нічога дрэннага, так, бо і, скажем так, яна просто раскрытыкавала яго за гэта. Вось гэтыя два моманты я сабе пазначыў. Окей, вось нам у чаціку пішуць White Eagle, што сапраўды Бейт галоўня добра выглядалі, Занберг таксама быў добры. Now or Ever піша, што Занберг увогуле выйграў. Вось. Далей, ты ўзгадаў Славоміра Мэнсона, які адказваў на пытанне пра кары для дзяцей. Собственно, давай распавядзем, як ён увогуле быў на гэтых дэбатах. Вось можна сказаць, што падобна як Магдалена Бейт, ось калі паглядзець на ўсе выступы Славоміра Мэнсона падчас усіх дэбатаў папярэдніх, гэта быў ягоны найлепшы выступ. Сур'ёзна. Ён, па-перше, ён менш нерваваўся. Гэта было бачна. Так, я бачыў, што ў твітары прыхільнікі іншых палітычных опцый высмейвалі ягоныя міны, якія там робяць, грымасы і так далей, але, прабачце, я таксама раблю грымасы часам, і гэта ўжо, скажем так, абсолютна не мае дачынення да палітыкі. Вось я таксама магу пакрыўляцца перад камерай. Вось. І гэта, скажем так, мой хутчэй нармальны стан. Карацей, адказваў ён вельмі ўпэўнена, рытарычна і мерытарычна. То бок ён напаўняў свае кароткія, бо там давалася хвіліна на адказ, так? Але нават цягам гэтай хвіліны ён здолеў у шматлікіх адказах на пытанні прадставіць пункты сваёй праграмы. Вось. І ў адрозненні ад, напрыклад, урадавых кандыдатаў, не толькі урадавых, а, напрыклад, перадусім двух галоўных кандыдатаў, то бок Часкоўскага і Наўроцкага, якія, скажем так, кідаліся адзін у аднаго рознымі рэчамі, так, і амаль што не пабіліся у адным моманце. Я бачыў, калі Наўроцкі падышоў да Часкоўскага, яны стаялі побач, то было бачна, скажем так, рухы баксёра. Вось. І я думаў, о боже, зараз гэта здарыцца. Вось, але не здарылася. Вось. Але, так, карацей, Славомір Мэнсон выступіў добра, сапраўды добра. Я сабе пазначыў пытанне, яно было скіраванае да... Прабачце, мы проста не можам абмяркоўваць усе пытанні, бо у нас не хопіць увогуле ніякага часу. Але да Карля Наўроцкага, бо сярод прапаноў Карля Наўроцкага ёсць прапанова аб тым, каб звольніць сем'і з двумя дзецьмі, так, і больш ад падатку, так, падаходнага, до квоты, то бок да сумы 140 000 злотых. І Славомір Мэнсон вельмі резонна спытаўся, а за чый рахунак банкет? То бок, адкуль узяць на гэта грошы, і ўвогуле, ці можам мы гэта сабе дазволіць. Карл Наўроцкі на гэтае пытанне амаль што па сутнасці не адказаў нават. Ось. Што зробіш? Згодны. Окей, Славомір Мэнсон зразумела. А можна крышачку перад тым, як мы перайдзем да галоўні, няма шансаў ўжо на другі тур, так? Славомір Мэнсон, згодна з апошнімі пытаннямі, няма шансаў. Хіба што здарыцца нешта проста зусім неверагоднае заўтра і паслязаўтра, нехта пераедзе Манашку, напрыклад, і пры гэтым фізычна. Ось, тады магчыма. А так, прабачце, шансаў няма. На жаль, для яго. Я просто так спытаў. Пішуць вітанкі з Кракава, а яшчэ я бачу па чатіку, што нас глядзяць шмат людзей, собственно, полек і палякаў, якія пішуць па-польску. Добрый вечар, панство. Нехта піша, што ўсё разумее, 90%, вось White Eagle напісаў, а Якуб Жымскі напісаў, што ніц не разуме. Вось, але ja думаю, że kali by Przepraszamy bardzo, języki mamy bardzo podobne, aczkolwiek wszyscy rozumiemy, że jak się mówi biegle, to nie wszystko może być zrozumiałe. Sorry. Подкаст зроблено в Польщі перетворився в подкаст зроблено в Польщі. Окей. Шимон Галоўня. Шимон Галоўня. Агулам скажу табе, што не дрэнна, вось, але, скажем так, на ўзроўні прыкладна тым жа самым, што ён паказваў у апошніх дэбатах. Але можна падкрэсліць толькі адное, што, здаецца, да яго дайшлі галасы, што трэба крыху менш шоу, ось, і крыху больш все ж такі саліднай палітыкі. Ён проста глядзіць наш падкаст, я думаю. Вельмі верагодна. Спадар Шымон, мы вас запрашаем. Ось,
кожныя хвіліны можете патэлефанаваць. Вось, вяртаючыся да спадара маршала Сейму. Так, ён пачаў рабіць менш шоу. Было менш момантаў, дзе ён перакрыківаў іншых кандыдатаў, размаўляў упэўнены, як заўсёды, бо ён усё ж такі тэлезвер. Вось. Таму мая ацэнка агулам добрая, такая, скажем так, 4 з плюсам з 5 балоў. Вось. Што ўразіла? Што ўразіла? Ну, насамрэч, у гэтым пытанні у выпадку са спадаром Шымоном Галоўняй было вельмі добрае пытанне ад Крыштафа Станоўскага да яго вось адносна менавіта гэтых споўвак скарбу панства, так, то бок дзяржпрадпрыемстваў. І спадар Шыман пачаў ліць проста ваду, вось, пры гэтым ён жа ўсё ж такі член дзейнай кааліцыі. Вось пачаў апраўдвацца, што у яго там ёсць законапраекты і так далей. Ну, карацей, ён забыўся проста яшчэ, што ён член кааліцыі Трэця дрога, а Трэця дрога складаецца не толькі з Польскі 2050, але і таксама з ПСЛ. А ПСЛ гэта проста чэмпіёны па накіроўванню сваіх людзей у дзяржпрадпрыемствы. Таму, скажем так, крыху так Станоўскі злавіў на крывадушнасці. Окей. Гэта палітыка. 6-ы галоўны кандыдат Адрыан Зандберг. Мы ўжо быццам бы зрабілі такі кароткі тызер, што ён вельмі добра выступіў нас нам у чацік, пра гэта таксама пішуць, але ўсё ж такі больш падрабязная наша адзнака. Так, Адрыан Зандберг паказаў сваю таксама вельмі добрую форму. Ён ужо ў апошніх дэбатах быў вельмі добры. Ось, вярнуўся той Адрыан Зандберг, які выстраліў у 2015 годзе. Я некалькі разоў у падкасці распавядаў пра гэтыя дэбаты, бо на той момант ён быў як нешта абсалютна новае, вось, сур'ёзна. І людзі нават не з левымі поглядамі у той момант падкрэслівалі, што гэта проста нейкая новая зорка палітычная. Вось, Дунчык раскруціўся, ось, ён цэльна атакаваў усіх, пры гэтым вось варта падкрэсліць, то бок ён у контры да ўсіх, крытыкуе кожнага, ён пасварыўся за Магдаленай Беет, ось, ён атакаваў і Шымона Галоўню, і Рафала Часкоўскага, агулам гэта быў вельмі добры ягоны выступ. Тут я, конечно, ацэньваю выступ, бо з поглядамі яго вы можаце пагаджацца ці не пагаджацца, але ён мерытарычна па сутнасці прадставіў сваю праграму ў сваіх пытаннях і адказах. І зрабіў гэта добра. Насамрэч, добра. Окей. Я хочу зрабіць такую інтэрвенцыю і сказаць, што мы не будзем абмяркоўваць увогуле ўсіх кандыдатаў. Зараз хуценька давай тых, хто застаўся, па хайлайту. То я в такім выпадку просто прайдуся па ўсіх. Памятаеце, я казаў пра выбарчы планктон прэзідэнцкі. Так вось, пачынаем. Нават сярод іх не пра ўсіх. Не пра ўсіх, конечно. Вельмі коротка. Хацеў бы падкрэсліць асабліва Крыштафа Станоўскага. Канечне, на пачатку у яго быў канфлікт з вядучай ад ТФУП Шнеп, якую невядома чаму прызначылі весці гэтыя дэбаты, хаця 8 штабоў выказалі свой пратэст, каб яе там не было, бо яна лічыцца не вельмі аб'ектыўнай журналісткай. Вось, але аграменны плюс яму ў карму за тое, што ён прыйшоў вось у гэтым світшоце з інфармацыяй пра хлопчыка, якому патрэбная дапамога, бо бацькі збіраюць 15 мільёнаў злотых, якіх польская дзяржава не хоча пакрываць. Я сядзеў, назіраў цягам эфіра гэтых дэбатаў, калі не памыляюся, 3,5 мільёна злотых дадаткова прыляцела. А гэты збор проста стаяў на адным месцы. Таму проста велізэрны аграменны плюс у карму. Дзеля гэтага проста варта было ісці на гэтыя выбары. Кохані, так, Йоанна Сенышин прилетела до нас з суседняй галактыкі і просто сталася крулёвам нашых сэрц, так, каралевай нашых сэрцайкаў. Можна з ёй пагаджацца, не пагаджацца з ейнымі поглядамі, але яна сапраўды добра выступала, бачна прафесуру. Яна сапраўды валодае вельмі вялікімі ведамі, і яна можа палемізаваць з кожным і заткне кожнага сваімі аргументамі. Гэта, вялікі плюс для яе насамрэч. Браун, канешне, шчасць Божа, ось, спадар Браун, падкрэслю, што
у яго словах, ну, то бок ён вельмі начытаны чалавек, ён вельмі разумны чалавек. Вось, і просто ягоныя погляды, скажем так, экстрэмальныя па шматлікіх пунктах. Вось, але да сваіх выбаршчыкаў ён звяртаецца добра. Вось, і свае там, скажем так, магчыма 4%, вось, ён атрымае. Канечне, ну, мне як чалавеку, які не любіць вось такіх абразаў, калі палітыкі абражаюць сваіх грамадзян, я магу з гэтым не пагаджацца, але выбіраць людзям самім. Хацеў бы падкрэсліць адзін дадатковы пункт пра яго. Гэта тое, што Кшыштаф Станоўскі выпунктоваў Брауну, тое, што там шмат гадоў таму, гадоў 10, здаецца, таму, Браун выказваўся вельмі праўкраінскі. Вось, і у дадзены момант гэта зусім не вяжацца з тым, што ён кажа цяпер. Вось, і насамрэч адказ Брауна быў такі, скажем так, ён не вельмі добра ведаў нават, што адказаць, на мой погляд. Ну і апошні абсалютна, вось, і ён павінен быць апошні, Мачі-Мачак. Вось, ну, канешне, так, тут абыву, дзе вы? Ось гэта маё пытанне. Бо чалавек, які ў прамым эфіры польскага тэлебачання хваліць Владзіміра Пуціна, ну, гэта занадта. Окей, гэта было абмеркаванне апошніх дэбатаў у ТФУП у такім вельмі экспрэс-скарочаным фармаце. Вось зараз пераходзім да наступнай тэмы. Ці афера з Карэлем Навроцкім – гэта яго канец. Окей, коротка давай нагадаем, у чым сутнасць справы для тых, хто не глядзеў ці ўзнаюць. Так, калі што, абавязкова паглядзіце наше апошняе відэа, дзе мы абмяркоўвалі у Лодзі у жывым запісы, так, з гледачамі аферу вакол Карэля Навроцкага. Ну, карацей, як магчыма, вы таксама ведаеце, бо чытаеце навіны, што Карэль Навроцкі мае кватэру, ён, можна сказаць, схлусіў. Магчыма, гэта не было нават намерана, вось, але ён ляпнуў проста так падчас дэбату ў Суперэкспрэсе, што ў яго толькі адна кватэра. Вельмі хутка высветлілася, што гэта кватэры 2 і нават 3, ну, адносна трэцяй пытанняў няма, бо гэта кватэра ягоных тэсцяў, якая запісаная ў тэстаменце, так, то бок яна яшчэ нават не зусім яго, так. Але вось другая кватэра, дзе жыў спадар Ежы Жэт, гэта невялікая кавалерка 28,5 квадратных метраў у адной з камяніц у Гданьску. І вельмі вялікі шум вакол яе, ўсё вельмі запутана. Вось. І каб распутаць усё гэта, Карэль Навроцкі о 19:59 за хвіліну да пачатку 3 дэбату ў ТФУП апошніх апублікаваў фільмік, зроблены вельмі якасна, прафесійна. Бачна, што папрацавалі і грошай не шкадавалі. Вось. Каб патлумачыць, скажем так, усё, што адбывалася. Слухай, у меня тут ёсць меркаванне. Бо я глядзеў гэтае відэа, як толькі оно было апублікаванае, мне падаецца, я нешта быў у дарозе, не стаў включаць дэбаты, паглядзім потым у запісы. І мяне пранікла. Там такая спакойная, трагічная музычка, там Карэль Навроцкі вельмі такім павольным голасам. Я ж тебе казаў, што грошай не шкадавалі. Грошай дакладна не шкадавалі. Вось, і ты слухаеш гэта ўсё, і яно выглядае вельмі складна. Вось так. Па шчырасці. Ён там узгадвае, што ў пані Ежы былі праблемы з законам, напрыклад. І так узгадвае, што быццам бы Карэль Навроцкі гэтым выкупаў жытла, спас яго ад таго, што пан Ежы мог стацца проста бездомным. Ведаеце, гэта насамрэч вельмі магчыма. Журналісты там быццам бы спраўдзілі, што гэта немагчыма, але тут ёсць розныя пытанні. Карацей, тут не ацэньваю па сутнасці, бо я глядзеў, чытаў у Ваўнеце, што там па датах не сыходзяцца. Там не сыходзяцца даты, і гэта ізноўку падрывае давер да версіі Карэля Навроцкага, так? Бо, ну, прабачце, даты — гэта тая рэч, якую цяжка аспрэчыць, так? То бок, усё запісана на паперы. Усё запісана на паперы, а іншай версіі ён кажа сваімі словамі сам. Вось, то бок тут вось гэта не клеіцца. Увогуле, па шчырасці, я скажу вам так, я вось тыя, хто не глядзеў запіс нашай сустрэчы ў Лодзі, я там казаў, што, на маю думку, праўда можа быць недзе пасярэдзіне.
Ось. І яно сапраўды можа быць так. Бо, канешне, можна, ведаеце, можна з аднаго боку і дапамагчы чалавеку, і з іншага боку скарыстацца магчымасцю за меншыя грошы ці неяк там, нейкі шахер-махер прыдбаць сабе кватэрку. Так? То бок, я не суддзя, і я не магу выдаваць выракаў, прысудаў, і я не буду гэтага рабіць. Бо, на мой погляд, у такіх справах, у такіх аферах, першае, што павінна адбыцца, гэта павінна быць справа ў прокуратуры, так, гэта не азначае адразу, што чалавека павінны пасадзіць у турму. Не, але проста павінна быць незалежная прокуратура, якая ва ўсім разбярэцца, і павінен адбыцца проста незалежны суд, які скажа, ці чалавек фактычна недзе схлусіў, нешта зрабіў не так, ці ён гэтага не зрабіў. Окей. Праз тое, што ў нас не шмат часу, давай крыху апусцім дэталі. Магчыма, мы распавядзем пра іх у, не ведаю, тыктоках ці нейкіх дадатковых відэа. Давай да вынікаў. Вось гэта афера прайшла. Выглядала так, што яна, ну вось, не ведаю, выключыць Караля Навроцкага з прэзідэнцкай гонкі. Ці так атрымалася? Як усё ж такі палякі ставяцца да гэтай аферы? Агулам скажу так, што варта падкрэсліць атаку двух кандыдатаў іншых. Гэта Славомір Мэнсон, перадусім, які проста у двух відэа размазаў Караля Навроцкага, называючы гэтую ўсю справу обжыдлівай, так, то бок брыдкай вельмі. Вось таксама Кшыштоф Становскі. Кшыштоф Становскі на сваім твітары апублікаваў відэа, дзе сказаў наўпрост, звяртаючыся да спадара Караля Навроцкага, што спадар Караля, ну вы ж ведаеце, што гэта канец. Ось. На мой погляд, усё ж такі гэта не канец. Ось мы так паставілі ў загаловак сёння гэтае пытанне, і так хуценька зараз паспробуем знайсці на яго адказ. Ведаеце, апытанні паказваюць, так, што добра, ну, вераць Каролю Навроцкаму толькі бетонны электарат правай справядлівасці. Бетонны, то бок нават не ўвесь. То бок прыкладна 25-27% палякаў давяраюць ягоным словам. Гэта дрэнны знак ўсё ж такі перад другім турам выбараў. На першы тур выбараў гэтая справа не будзе мець амаль што ніякага ўплыву. Вось у Лодзі, калі вы паглядзіце запіс, я там казаў, што у рамах максімум 2%. Вось такі можа быць уплыў. Нават па шчырасці крыху менш. Ён будзе амаль што незаўважальны. Чаму? Таму што, канешне, ёсць пэўная група людзей, якая паглядзіць на гэтую ўсю справу і можа расчаравацца, так, і не пойдзе галасаваць. Але ёсць іншы яшчэ эфект. Ёсць эфект аб'яднання электарату вакол уласнага сцяга. Так? Нашых б'юць. Мы ў асадзе. Ось, і тая справа, тым больш, што з боку спадара Караля Навроцкага і правага боку ёсць розныя абвінавачанні, што гэта ўсё акцыя спецслужбаў. Ось. Ну, таксама, я не магу тут сцвярджаць нічога насамрэч, але проста я прадстаўляю вам, што такая версія ёсць. Так? Далей павінен вырашаць суд. Дык вось, гэта ўсё можа прывесці да таго, што вось гэтае падзенне невялікай колькасці электарату будзе кампенсавана тым, што больш замабілізуецца вось гэты бетонны электарат. Але ўсё ж такі пра першы тур зразумела, быццам бы не вельмі паўплывае. Не вельмі, на першы не. Але другі тур. Вось другі тур больш цікавы. Можна я спытаю проста, што мы хутка абмяркуем яшчэ апытанні больш падрабязны, але вельмі коротка. Усё ж такі, ці не сталася так, вось я параўноўваю розныя апытанні, што вельмі упэўненая будзе перамога Часкоўскага на Навроцкім менавіта праз гэты скандал? Ведаеш, усё на дадзены момант, я падкрэсліваю, што гэта вось на сёння. Сёння 14 траўня 2025 года, так, 19:44. На дадзены момант усё выглядае так, што я шмат разоў казаў, што, на мой погляд, розніца ў другім туры будзе ў межах 4%. На дадзены момант мадэлі апытанні паказваюць, што яна крыху вырасце і можа складаць каля 6-7%. Але гэта не азначае яшчэ, што Рафал Часкоўскі можа ўжо, не ведаю, выбіраць сабе шторы ў прэзідэнцкі палац ці там новы матрас на прэзідэнцкі ложак. Так? Не, абсолютна не. Да другога тура выбараў 2,5 тыдня. Паверце мне, можа здарацца сапраўды вельмі шмат. Права і справядлівасць дакладна не спіць і дакладна будуць выцягваць усё, што ў іх ёсць. Гэта абсолютна натуральна, я б таксама так зрабіў. Окей, зараз вельмі хуценька абмяркуем апытанні актуальныя, самыя актуальныя. Актуальныя ўжо будзе толькі ў экзіт-полах, якія мы пакажам 18 траўня ў прамым эфіры таксама на нашым канале. А зараз абмяркуем апытанні і потым пярэйдзем да пытанняў вас у чаціку.
Окей, а пытанне. Я ўжо крыху зрабіў такі цізер, што на другі тур быццам бы расце вось гэта розніца. Давай ты распавядзеш, што паказваюць вось апытанні. Трэнды, не ведаю, вось фінальна, чым адрозніваюцца, магчыма, ёсць там нешта цікавае. Вось магу распавесці ад сябе, што я пабачыў, што мне асабліва зацікавіла, што быццам бы набралі, вось у параўнанні, там, не ведаю, там, 3 месяца таму ці нешта такое, што добра набралі левыя кандыдаты. Магдалена Бет, Андріан Занберг, ну, Йоаннес Сенішин. Ну, яна таксама левы кандыдат. Да. Так, таму ўсё кажаш слушна. Вось. Ці гэта так? Ну, і распавядзі ўжо падрабязней больш экспертна, як гэта. Добра, цягам 4 хвілін пастараюся распавесці. Красей, тое, што адбылося, дзякуючы вось гэтай серыі дэбатаў, гэта устраска гэтых вось слупікаў, так, якія... То бок, людзі паказваюць, прынамсі на дадзеным момант у пытаннях так выглядае, што будуць у першым туры галасаваць менавіта сэрцам, не розумам. Так, не на меншае зло, а на таго, хто больш ім падабаецца. Вось, і гэты тренд быў выразна бачны апошнія пару тыдняў. Окей, што яшчэ мы бачым? Вось, што важна перад другім? Пра левых кандыдатаў, так, да. Так самае, што сацыёлагі агулам апошнія 1,5 тыдні прыкладна заўважаюць, што расце сумарная падтрымка менавіта левых кандыдатаў і што ў некаторых апытаннях можа дайсці нават да таго, што каля 15% будзе сумарна на ўсіх левых кандыдатаў. Гэта паказвае проста таксама расчараванне прагрэсіўнага электарату палітыкай сённяшняй кааліцыі. Шмат прагрэсіўных людзей з прагрэсіўнымі поглядамі ў 23 годзе прагаласавалі за трэцюю другу. Так? Яны цалкам расчараваліся тым, што, напрыклад, пасля рабіла ПСЛ. Таксама расчараваліся і палітыкай ўраду Туска і, ну, канешне, гэта перакладаецца на Рафала Часкоўскага. Таму такая падтрымка. Окей, што яшчэ цікавага? То бок мы проста пабачылі рэальнасць? Так, мы пабачылі рэальнасць думак людзей. То бок людзі галасуюць больш так, якім кажа вось іхняе пачуццё, так, з кім яны больш пагаджаюцца, а не проста, што вось на першым месцы там гэта, ну, галасую за яго. Так, это па-першае. Другое, запытанне вынікае, што можа быць даволі высокая яўка для першага тура. Бо я бачыў розныя мадэлі, сацыялагічныя, матэматычныя мадэлі, якія паказваюць, што ў нядзелю 18 траўня можа прыйсці нават да 60%. Я па шчырасці крыху гэта не веру, на мой погляд будзе 57-58%, але гэта і так, паверце мне, шмат. Бо ў 20-м годзе, у 15-м годзе у першы тур выбараў прыходзіла менш за 50% грамадзян. Ну, толькі ў 10-м годзе было, здаецца, 55-56%. Так вось, гэта паказвае, па-першае, высокую палярызацыю вось, польскага грамадства, што ў сваю чаргу мабілізуе людзей, каб прыйсці. Гэта вось галоўны вынік. Але на канчатковую яўку паўплываць можа вельмі шмат розных аспектаў. Нават вось надвор'е, калі будзе увесь дзень дождж, то менш людзей прыйдзе галасаваць. Так звычайна адбываецца. У мяне яшчэ пытаннечка ўжо пра другі тур. Вось мы заўсёды казалі, што вынікі будуць вельмі збліжаныя і розніца будзе там пара адсоткаў. Зараз мы бачым, што на некаторых апытаннях, ну, там нават за 10+. Ці што змянілася? І ці будзе так? Розніца ў другім туры? Так. Так, я бачу такія пытанні, дзе нават 20%. Прабачце, я ў жыцці не паверу, што будзе 20% розніца ў другім туры прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы. Калі будзе 20%, я пастрыгуся на лысо, можаце запісваць і скрыняць. Вось. Па-першае, метадалогія даследавання, вось падборка выбаркі, але ёсць яшчэ адно важнае пытанне, што, напрыклад, некаторыя даследаванні ўключаюць людзей, якія яшчэ не вырашыліся у агульную масу, а часам іх ввогуле выключаюць з канчатковага падліку, і ў такім выпадку вось здараецца такая сітуацыя. Акрамя таго, варта памятаць, дарэчы, гэта было вельмі добрае пытанне, якое нам задаў адзін з гледачоў у Лодзе, што электарат права і справядлівасці, ён часта схаваны менавіта вось у гэтых людзей, якія яшчэ не вырашыліся. Бо вельмі часта гэтыя людзі проста, напрыклад, адмаўляюцца адказаць. Ось. Ці, напрыклад, адчуваюць нейкую варожасць у стасунку да вось гэтых там левакоў з горада, якія прыехалі пытацца іх пра тое, за каго яны будуць галасаваць. Так? І менш схільныя апавядаць пра свае погляды вось так адкрыта ў размове з інтэрв'юерам. Так? Вось гэта такі, дарэчы, феномен, які назіраецца не толькі ў Польшчы, але па ўсім свеце. Окей, дrodzy панства, зараз пераходзім да пытанняў. І я адразу гляжу ўжо ў чат, буду лістаць спачатку, каб нікога не прапусціць. Пам-пам-пам-пам-пам. Пытанне да спадара Кірыла і да
вось таго, што мы абмяркоўвалі. Як, на твою думку, Кірыл, вось вынікі гэтых апытанняў уплываюць на грамадзянскую думку і рэальную падтрымку кандыдату? Уплыў заўсёды крыху ёсць насамрэч. Ведаеце, ёсць такі феномен у захаванні людзей, што, напрыклад, людзі больш ахвочыя падтрымліваць таго, хто мае больш сілы. Вось. Гэты феномен назіраецца падчас кожных выбараў, і таму вось, дарэчы, таму таксама частка вось электарату меншых партый часам у апошнюю хвіліну, калі яны галасуюць, восхіляюцца і ставяць там галочку, у Польшы гэта крыжык. Так, крыжык вось насупраць кандыдата, які проста сильнейшы, мацнейшы. Вось. Уплыў дакладна ёсць. Плюс я асабіста ведаю, напрыклад, людзей, якія маюць погляды такія, скажем так, крыху больш левыя, напрыклад, так, і яны проста вось у апошнія там некалькі дзён пачалі казаць, што яны прагаласуюць за Зандберга, напрыклад. Хаця да гэтага таксама не ведалі, але пабачылі, што ён там расце ў апытаннях, так, бо Зандберг так сапраўды ўмацаваўся, і нават 6% у некаторых апытаннях паказвае. І яны змянілі сваё меркаванне, сваё рашэнне і будуць галасаваць менавіта на гэтага кандыдата. Окей. Таксама было пытанне, ці пойдзем мы на гарбату з імператаркай у пятніцу, калі даведаемся, што ёсць сустрэча, дакладна пойдзем. Вось, так. Гатовы сустракацца з усімі кандыдатамі хоць кожны дзень. Так, з Ёнай Сенышын насамрэч з вялікай ахвотай. Так, я шукаю далей. Але папрашу кароткую адповедь, бо маем ужо мала часу. Наколькі, Максім пытае, наколькі гэтыя выбары брудныя ў плане паліттэхналогій? Ад 1 до 10. І якія выбары самыя былі брудныя ў гісторыі незалежнай Польшчы? Ведаеш, дзякую за пытанне, Максім. Здаецца, я ведаю, ад каго гэта пытанне. Так, гэта ты. Не ты. Добра. Крацей, мне цяжка сказаць у дадзены момант, якія былі найбольш брудныя, бо бруд быў заўсёды. Вельмі яскравы прыклад, я пра яго распавядаў у падкасці і пісаў трэды ў твітары. Гэта слынны, вядомы дзядак з вермахту, так, што нібыта дзед Дональда Туска пайшоў дабравольцам служыць у вермахт. І гэта было там за некалькі дзён да выбараў у 2005 годзе. Таксама здаецца мне, што вось менавіта падчас гэтых выбараў выплыў нейкі кампрамат на Владзіміра Чымашевіча, які кандыдаваў і быў адным з тройкі галоўных кандыдатаў. Пасля высветлілася, што гэта была падробка, фальсіфікацыя, і ўвогуле, гэта было вельмі брудна, і ходзяць чуткі дагэтуль, што гэта зрабіла каманда Дональда Туска. Але пацверджання няма, таму тут проста знак запытання. Так? Вось. Гэтая кампанія, кампраматаў, не толькі кампрамату, бруду даволі шмат. Вось. Я бачу, што там пішуць у твітары і адны кандыдаты іншыя, абліванне брудам там іншаземцаў, мігрантаў, розныя былі рэчы. На мой погляд, я паставіў такую 6, магло быць горш, паверце. Окей. 6 з 10. Дзякую яшчэ раз за пытанне. Тут не пытанне, але каментар лічу важным. Наш глядач White Eagle піша, што ты, Кірыл, ставіў, што Часкоўскі выйграе з розніцай 6,7. Піша, прошу запамятаць моє слово, выйграе Навроцкі. Забачымы па выборах. Забачымы. Так, направда, нех ідзе дэмакратія, нех выйграе найлепшы, моим зданнем. Вось такі у нас мультимоўны, мультиязыковы гэта, дарэчы, адзін з нашых самых верных гледачоў з самага пачатку. Дзякуем bardzo. Так, co браўні мувілі, гэта не пытанне. Карацей, дакідвайце яшчэ пытанняў, калі ёсць што спытаць. Так, яшчэ ёсць некалькі хвілін таму. Яшчэ ёсць прыкладна 4-5 хвілін. Так, далістаў, бачу. Ці магчыма сабраць ідэальнага кандыдата ў плане поглядаў, які мог бы аб'ядноўваць Польшчу, і што павінна адбыцца, каб нешта такое адбылося? Ці было нешта хоць падобнае раней? Было нешта падобнае раней. Шыман Галоўні ў 2020 годзе. Сапраўды, ён мае вялікую абразу на Рафала Часкоўскага, увогуле на платформу, што яму не дазволілі быць кандыдатам супраць Анджэя Дуды, так? Вось, і паставілі на Рафала Часкоўскага. І апытанні ў той момант паказвалі, што ён сапраўды меў большыя шансы на тое, каб перамагчы. Шыман Галоўні гуляўся, вось, ён, дарэчы, дагэтуль, калі так
паглядзець ягоныя погляды, то ён стараецца вось так быць такім цэнтровым. Такая хадэцыя, так, хрысціянскія дэмакраты. То бок так крыху згарнуць і справа, і злева, і аб'яднаць. Так? Адзінае, што проста ён не паказаў сябе з належнага боку, як менавіта ўжо дзейны палітык, і разбазарыў сваю падтрымку. Папрашу цябе адказваць вельмі коротка, бо пытанні з'явіліся. Як вы думаеце, якая будзе палітыка Рафала Часкоўскага, калі ён выйграе да мігрантаў? У прыватнасці, як ён будзе ставіцца да ідэі PiS 15 лет да пашпарта, 15 гадоў? Вось ведаеце, насамрэч з гэтымі пашпартамі адбываецца проста нешта ўвогуле незразумелае, так, бо я бачыў чуткі і артыкулы ўжо на гэтую тэму, што кааліцыя таксама рыхтуе нешта, вось, але я нідзе не знайшоў інфармацыі, што канкрэтна. Вось, таксама я чуў інсайты ад людзей, якія працуюць у структурах вось гэтых міграцыйных, што фактычна нешта рыхтуецца. Што гэта будзе? Цяжка сказаць. Ось, я хацеў наш эфір скончыць неяк на пазітыве. Насамрэч так, ёсць пэўныя рухы, паглядзім, што будзе, тут па шчырасці цяжка прадказаць. Окей, прабачце, бросаем ужо пытанне, ідзем далей. Моладзь у Польшчы галасуе за крайне правых і па пытаннях настроены супраць мігрантаў. Коротка, чаму і чым гэта нам пагражае? Насамрэч, не ўвесь электарат Славоміра Менцена, напрыклад, настроены супраць мігрантаў таксама. І моладзь галасуе, калі я бачыў апытанне, дзе вось было бачна гэтую групу, так, узроставую. Там і Зандберг таксама вельмі моцна збірае галасы. Ось, гэта, па-першае, проста электарат бунту, бо людзі, якім 20 гадоў, яны бунтуюцца, гэта нармальна. Мы ўсе праз гэта праходзілі. Дарэчы, я бачу адно цікавае меркаванне, чаму такая высокая падтрымка ў Славоміра Менцена ў гэтай групе, бо людзі да 26 гадоў не плацяць падаткаў падаходных. Як толькі надыходзіць дзень, калі ім споўніваецца 26 гадоў і яны атрымоўваюць наступную сваю зарплату, то яна на шмат соцень злотых менш. І сапраўды гэтае меркаванне можа быць вельмі валідным. Окей, вельмі коротка. А ў стасунку да мігрантаў гэта проста агульны тренд польскага грамадства, не толькі маладых людзей. Няма часу. У два слова менавіта адказ. Ці не мяркуеш ты, што беларусам з польскімі пашпартамі галасаваць за Менцена гэта зашквар? Не, абсалютна. Я лічу сапраўды, што гэта дэмакратыя. Галасуйце за каго хочаце. Што будзе з Наўродскім? Што будзе з Наўродскім, калі ён пераможа, калі пераможа, стане прэзідэнтам. Калі не пераможа, то па шчырасці у мяне такое адчуванне, што яго спіхнуць недзе на бочную, скажем так, дарогу, і ён не будзе, хутчэй за ўсё, гуляць нейкай вялікай ролі, калі прайграе. Окей, тут ёсць яшчэ самае апошняе пытанне пра прагнозы гілонскага клубу. Згодна з імі Наўродскі выйграе. Ці ведаеш ты штосьці пра гэта, ці нам трэба падрыхтавацца асобна? Вось пра гілонскі клуб трэба мне нешта пачытаць. Я бачу некалькі сацыялагічных мадэляў, вось, і яны паказвалі, што будзе наадварот. Але я бачу апытанне Atlas Intel, вось, якое распаўсюджвае права і справядлівасць, што Наўродскі нібыта перамагае. І апошняе пытанне. Калі ў другой туры будзе Рафал і Караль Наўродскі, прабачце, Рафал і Наўродскі, ці кааліцыя падтрымае Рафала? Я думаю, што так, што ёсць пэўная дамоўленасць, што і кандыдаты ад левых, то бок і Магдалена Беет, і Шамагалоўня таксама падтрымаюць, бо для іх усіх жыццёва важна вось захаваць гэты статус і каб Рафал Часкоўскі быў прэзідэнтам. Важна для іх менавіта. Інакш будзе ўрадавы крызіс і нас чакае нестабільнасць палітычная ў краіне. Ура! Паспелі адказаць на гэтае пытанне. Маглі больш падрабязней, але ўсё ж такі дзякую за яго, яно вельмі цікавае і спадзяюся, ваш смайлік зменіцца на больш пазітыўны. Усё. Дзякуем вялікі. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы, наш першы эфір. Калі ласка, далучайцеся да нашага эфіру 18 траўня. Ён пачнецца ў 20:00. А 20-й гадзіне. А 20-й гадзіне будзем разам сустракаць вынікі экзіт-полаў. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Першы эфір. Всем пока. Дзякую вялікі. Пакуль.